Нагадаем, 23 красавіка пройдзе рэспубліканскі суботнік. Галоўная задача правесці ў парадах гісторыка-культурныя каштоўнасці і помнікі вайны на Магілёўшчыне. Гэта Свято-Успенскі пустынскі манастыр, замак і сінагога ў Быхаве, парк Жылішскага палаца і іншае. Па традыцыі падчас рэспубліканскага суботніка працягваюць наводзіць парадак навокал. Напрыклад, у Магілёве працоўны дэсант чакаюць на ўзбярэжжах зонах Дняпра, Струшні, Дзебры, у Падмікольскім парку. Плануецца сабраць смецце ў зялёных зонах уздоўж Мінскай і Шклоўскай шашы ў прылесках. Таксама ў суботу думаюць ліквідаваць несанкцыянаваныя звалкі ў гаражных кааператывах і на тэрыторыях могілак. Дадаткова кожны раён выбірае свой знакавы аб'ект для суботніка. Ну і, канешне, двары вуліцы будуць прыбіраць камунальнікі і чакаюць падмогу ад мясцовых жыльцоў.